Добрый день, шановные сябры, добрый день, шановное господарство. 5 падзеяў от Вячеслава Сіўчыка и я, Вячеслав Сіўчык. Будем казать про апошні тыдзень траўня с 25 по 31 траўня. И я пропоную наступные 5 падзеяў. 28 траўня артыкул Миколы Статкевича «Выправить имёны». 25 траўня визит Светланы Тихановской в Киев. 28-29 травня посещение Высшего Российского экономического совета и Евразийский экономический форум в Астане. 30 травня замежный сойм Руха Солидарности разом в Варшаве. И 5 падзеі, связанными с именами в белорусском календаре. Першую падзею все-таки поставил черговый артикул Миколы Статкевича. Вельмі раю читать ягоны телеграм-канал. Потому что впершыню он выказался наконт расклад сённяшний по белорусской оппозиции. И основная его теза это то, что не только все падзеі будут отбываться в Беларуси, а то, что практически он отказал в доверы всем тем структурам, которые возникли в вынику того, что Москва заменила перед апошнім выбарчым фарсом белорусскую оппозицию на новые имены. Спецслужбы вывезли московский проект на Заход, и он стал заходним. Так жестко не написано у Миколы Статкевича, лишь у него проглядается все-таки серьезная думка, что все вот гэтыя посады, придуманные людьми в замежжа, яны асабліва не маюць ніякага значения. И это надзвычай важно для будучыні Беларуси, потому что ситуация, в якой сегодня опынулась наша краіна, сапраўды вельмі и вельмі катастрофічная. Я вельмі задаволены, что гэтыя тезы Микола Статкевич агучыў, потому что наогул нема никаких подстав сцвярджаць, что вот эта пародия на Лукашенковскую палату представников есть быццам бы неким перед парламентом. Я хотел бы нагадать, что уже 4-е скликание Координационного совета, який пачынаўся як Координационный совет по транзиту улады, перетворилось на вельмі жалкий фарс. Потому что не только достатково спрэчна верыць ліберу, а гэта практычна мусіла аб'ядноўваць все вот гэтыя блоки, якія все-таки сфармавалі на гэтыя выборы. Тут еще больше страшно. При лукашенковских выборчых фарсах хотя бы имитуюць, что есть списы выборщиков. Тут списы выборщиков адсутнічаюць цалкам. И атрымліваецца, что гэтыя спісы выбаршчыкаў застаюцца в руках лукашенковского режима, бо жаданне представлять Беларусь выкликает рэч такую, як голосование из территории, якая захоплена сегодня лукашенковской бандой, Беларусь захоплена якраз незаконным режимом. В умовах, калі супрацоўнікаў спецслужб Лукашэнкі на парадак больш, чым тыя лічбы, якія дае Павел Лібер, і якім чамусьці все вераць. Таму гэта не толькі подла в адносінах тых людзей, якія в Беларусі, якія могуць ад гэтага трапіць пад рэпрэсіі, а яшчэ просто вельмі глупа. Таму не ведаю, чаму яшчэ трэба думаць там пра нейкую другую палату гэтага органа. Адзінае, што вельмі шкада людзей, якія былі вцягнуты в гэты працэс, бо яны абсалютна шчыра спрабуюць казаць пра дэмакратыю, пра выбары і гэтак далей. Таму тэзы Миколы Статкевича зараз вельмі патрэбны. Натуральна не вытрымліваць ніякай крытыкі пасаж, што быццам бы есть нейкі прэзідэнт. Атрымліваецца, што передапошний выборчий фарс Ірмошына нарадзіла нам аж 2 прэзідэнтаў. Кому які трэба, то і карыстайцеся. Гэта все неправда, никаких выборов в Беларуси не было с 96 года. Сам процесс по
спробе зрабіць Тихановскай прэзідэнта расціхнуўся на год, толькі ў 21 годзе якраз праз Паўла Лібера вось гэту рэч і зрабілі. Таму яшчэ раз запрашаю вас шукаць телеграм-канал Миколая Статкевича. Я не переказывал ягоны артыкул, потому что пожадано, каб в оригинале вы здольны были его прочитать. Але ж вельмі добра, что ён піша. Гэта дае асцярожны аптымізм для всіх беларусаў. Свой да свайго па свае. Шановные белорусы Варшавы, запрашаю вас в неделю, первую неделю чэрвеня, 7 числа, а 14 гадзіне до помніка Коперника, где отбудется штотыднёвая акция белорусов Варшавы. 14 гадзін 7 чэрвеня, помнік Коперника, Варшавы. Свой до своего по своє. 25 травня визит Светланы Тихановской в Киев. Но это вельмі важный визит для тех, кто ездил. Абсолютно не разумею захаплення тих людей, які віталі гэты візит, бо нават поездка Тихановская на Чернобыльскую АЭС, яна мае такі дастаткова вялікі пагрозлівы характер і для будучыні Беларусі, бо мы памятаем, что такое Чернобыльская катастрофа для Беларуси. А я нагадаю, что в своих передачах я казал, что уже больше месяца з Киева чамусьці ідзе інфармацыя, якая не адпавядае рэчаіснасці наконт магчымай ворвання з Беларусі. Нагнетается ситуация в громадстве. И вот на базе этого и отбылся визит Тихановской в Украину. Нагадаю еще раз, что антибелорусские кампании там проводились достатково долго, системно, поспехово. Там існує монополія на інформацію, тому прикладно чверть насельніцтва України по опытаниях не хочет бачить белорусов нават в якости туристов. Это связано с тем, что в 22 году российские войски прошли през территории Беларуси, и первые мосты, которые были взорваны, они были взорваны в 100 километрах от белорусско-украинской межи. Это на речке Ирпень. Мы попередживали об том, что эта агрессия будет. Больше того, в газетах друковались схемы по информации заходних спецслужб, вот, стрелочки, які шли на Киев, и про белорусскую территорию. А это было забеспечено проход российских войск праз белорусскую территорию менавіта перед апошнім выбарчым фарсом 2020 года, потому что те акторы, які ўзніклі в 2020 годзе, вось, яны, в принципе, працавалі, хотел этого хтосьці ці не хотел, в рэчышчы глыбокай інтэграцыі, які прасоўвала тады Россия, пачаліся адразу массовые репрессии и террор для того, как вот менавіта российские танки в 22 году проехали по территории Беларуси. И нежакана для всех оказался виноватым гэта менавіта белорусский народ, а не те кіраўнікі Украины, которые нават в газетах не могли просчитать стрелочки на картах. Тому пагрозліва вельмі сёння, что будет далей, потому что на предмет российской ядерной экспансии доклад я еще давал в 23 году. Я снова таки вертаюсь до визита Тихановской на Чернобыльскую АЭС. Отбылася сустрэча Тихановской с Зеленским, отбылись ее контакты с іншими кіраўнікамі Украины. Нагадаю, что Зеленский уже 8-й год президент Украины, кіруе Украиной. Вот, коли выборы будут, так само неведомо. Это так само дастаткова важный аспект. Ну и натурально я абсолютно не думаю, что в выніку этого визита и приема Тихановской президентом Украины зменится ситуация с громадянами Беларуси, яких незаконно
в парушенні міжнародного законодавства, Конституції України, тримають в якості ізгоїв, обмежовуючи моцно їх прави в Україні. И ще раз нагадаю, что Беларусь не воюет. Кто бы что ни казал, и кто бы под это не подгонял свои некие схемы, які могут привести, поміж іншим, к миллионным ахвярам. Ну и самая апошняя реплика на конт этого визита. Вось, гэта тое, што магчыма, што хаця бы праблемы беларускіх ваяроў, якія воююць за Украіну, будут все-таки поступова вырашаны, бо в адрозненне ад грамадзян Беларусі іх не надта великая колькасць. Нагадаю, что в сегодняшней ситуации они имеют право только воевать за Украину, после того, как они звольняются, то они робятся звычайными белорусскими громадянами в Украине, то есть людьми практически с вельми обмежованными правами. Думаю, что измены в законодавстве Украины и контакты в том лику, и этот визит, хотя бы в этом питании, допоможет им, белорусам, які змагаються з російськими військами в складі ЗСУ. Але ж все равно вельми тревожно об тем, что будет отбываться в ближайшей будущине, потому что можно поглядеть и по Киеву, и по інших городах, які весь час обстреливаются российскими войсками, что великие разбурения, вельми великая колькость ахвяров, боюсь, сколько забито было украинцев, мы ніколи не доведаемся, лишь бы это вельми страшно. И мы памятаем, до чего привело ворвание ЗСУ в Брянскую в область, тому тая погроза втягивания Беларуси в войну, и она абсолютно реальная. И вельми не хотелось бы, как визит Тихановской в Киев, и он был в межах менавіта вот этой схемы втягивания Беларуси в войну. Бо это может быть и початок Третьей Сусветной войны. И так вельми не хотелось, как было. Свой да своего по своє. Шановні жихари Варшави, коли ласка, кому треба набыть кветки, крама по продаже кветок, улица Кабельская, 6, район Ронда Витрачный, самые лепшие букеты Варшавы. Приходите, свой да своего по своє. 28-29 травня адбылося чарговае паседжанне вышэйшага Еўразійскага эканамічнага савета, Еўразійскі эканамічны форум, в якім прыняў удзел і президент Лукашенко. Абсолютно атрымалася протокольное паседжанне, але ж натуральна вельмі важныя былі контакты, якія адбываліся, кажуць, на полях этого саммита. То, что гэта протокольное не хавалі нават удзельнікі, па-першае, Армения не была представлена уже другий раз на этом форуме, когда первый раз это было в Минску, и это был протест Пашиняна супраць персонально политики Лукашенко, який підтримував Азербайджан в збройном конфликте, то тут уже пошли больше глубокие процессы, потому что в Армении будут хутка выборы, вот, и они лёс вызначальные для этой краины, якая вельми тяжкой ситуации. Між іншим, і сам Лукашенко не ховал свою расчарованность у тых саммитах, которые проводились по этой схеме, потому что практично все, что робить Россия, в том лику и так званые экономичные, об'єднавшие структуры, они робятся в первую чергу не для экономики, не для добробыта, а для задовольнения имперских амбиций Кремля. Тому вельми небезпечно то, что было шмат контактов подчас этого саммита поміж Лукашенком и Путиным. По заканчиванию саммита была нават долгая размова. Чему? Потому что, еще раз хотел бы нагадать, что Киев стверджает, что мает эксклюзивную информацию о том, что Москва примусит Лукашенко вступить в войну. Ну, это старая планы Кремля. Вось.
Але чым тут ёсць праблема, тому што нягледзячы на 6 гадоў террора і рэпрэсій супраць беларускага народа, няма упэўненасці ні ў Москве, ні ў Лукашэнкі, што пры мобілізацыі без этого не абыдзецца Беларусь. Бо надта мало людзей все-таки в нашай краіне жыве. Вось, так вот, што пры мобілізацыі просто не будзе бунтоў. Хаця вот вся дыаспора практычна робяць все, каб такіх бунтоў в Беларусі не было. А калі пачаўся бы такі бунт, натуральна рухнула бы улада Лукашэнкі, бо беларусы его ненавидят. Таму вот этот протокольный саммит, вот гэтая, зноў-таки, далейшая падрыхтоўка да сусветнай войны, потому что не забывайте, что такие саммиты — это падрыхтоўка менавіта да той войны, якая яшчэ будзе. И тут застрельщиками выступает не только Путин, але ж і Лукашенко, і іншыя дзеячы, якія все цягаюцца з сферы інтарэсаў Кремля. Свой да свайго па свае. Шановныя сябры, калі ласка, падтрымайце мой YouTube канал, асабліва патрэбна фінансавая дапамога, якую можна аказаць па першай спасылцы. Ну, таксама распаўсюджваць інфармацыю, што такі YouTube канал ёсць, бо трэба все-таки, каб людзі валодалі інфармацыяй не толькі с официальных незалежных СМИ. Свой да свайго па свае. Ну и четвертая падзея, она будет вельмі лаканічная. 30 траўня адбыўся чарговы замежны сойм руха солідарнасці разам. Ёсць у меня на YouTube канале доклады, якія там былі, в тым ліку і мой доклад. Под ім ёсць каментары, дзе асноўныя дакументы гэтага сойма таксама представлены. Але ж чаму я включил его в парадок дня? Для того, каб звернуцца напраски до всех глядачоў моего YouTube канала, хто можа і хто есть за межы, потому что размова ідзе толькі пра беларусаў, якія знаходзяцца в замежжы, а не в Беларусі. Калі ласка, долучайтеся до дзейнасці руха солідарнасці разам. Мы ведаем, что час реализовывать нашу головную мету — это политичная борьба с российским империализмом. Потому что напереди Беларусь и весь регион чекают трагичные падзеі, и минимизовать гэтые разбуральные наступствы можно только белорусскими дзеяннями. Тому закликаю долучаться до руха солідарнасці разом. Давайте разом рабіць беларускія дзеяння і ратаваць нашу беларускую нацию, якая в небяспецы. Свой да свайго па сваім. Шановныя сябры, запрашаю на штотыднёвую сустрэчу беларусаў Варшавы, якая адбудзецца 7 чэрвеня о 14 гадзіне каля помніка Каперніка. Свой да свайго па свае. 25 травня 121 год з дня нараджэння Сергея Хмары. Сапраўднае прозвішча Сіняк. Гэта беларускі паэт, пісьменнік, дзеяч дыаспары. Арыштоўваўся практычна всімі уладамі, якія былі в Беларусі розныя часы, і палякамі, был в заходняй Беларусі. Судом уратаваўся ад расстрелов, бог схоплены был падчас камуністычных рэпрэсій, уратаваўся, калі гналі з Шчэрвеня ў Магілёў вязняў выпадкова в 41 годзе. Арыштоўваўся і немцамі, але ж здольны был сысці на захад, вось, і вельмі актыўны был на дыаспоре, в Канадзе жыў. Мы пра яго памятаем. 27 травня 100 гадоў з дня нараджэння Фелікса Шкірманкова. Я ведал этого цудоўнейшего белоруса. Это и белорусский поэт, и выбітнейший белорусский политик, потому что он был кіраўніком горсовета Слаўгорада. Это вельмі добрый город. Калі Фелікс Шкірманков нарадзіўся, это еще был Пропойск, бо Пропошт ёсць яшчэ в летописах. Вось, это
город стары вельмі, мае гісторыю. І мне заўсёды было вельмі прыемна, што гэты выбітны дзеяч беларускага адраджэння, сябра БНФ, ён таксама мой калега, ён геолог, вельмі заслужаны чалавек, вельмі добры, што пражыў ён вельмі доўга, 95 гадоў. Мы памятаем пра Фелікса Шкірманкова, які быў нават у беларускай улады в той момант, калі Беларусь зрабілась незалежная і спрабавала вырвацца з абоймам Расіі. 27 траўня, 126 гадоў з дня нараджэння Владзіміра Жылкі. Беларускі паэт пражыў не так шмат, 33 гады, таму што в 30-м годзе трапіў пад палітычныя рэпрэсіі, і памер в 33-м годзе. 29 траўня, 81 год з дня нараджэння Алексея Караля. Таксама цудоўна ведаў гэтага выбітного прадстаўніка беларускага адраджэння ўжо нашага часу, які быў у меня старэйшы, практычна на пакаленне. Ён вядомы як і палітик, сацыял-дэмакрат, а яшчэ больш вядомы як гісторык і рэдактар газеты «Новый час», і удалося ему зрабіць, в прынцыпе, вялікі подзвіг в этом кірунку, тому што ён заснаваў інфармацыйную структуру, якая не паддалася ГБшнай бандзе, якая была рэальна незалежнай, якая давала і дае інфармацыю. І гэта таксама аграмаднейшая заслуга Алексея Караля, якого ўжо больш 10 гадоў няма на гэтым свеце, у нябеснай Беларусі. 30 траўня, дзень памяці Геннадзія Бураўкіна. Таксама ведаў гэтага выбітнейшага беларускага паэта, вершы его сапраўды вельмі класныя. Заўсёды в Курапатах выконвалася его малітва за Беларусь. Але ж ён таксама сур'ёзны грамадскі дзеяч, займаў вельмі сур'ёзныя пасады. Вельмі важна, што ён в цяжкія для Беларусі часы ачоліваў Белтелерадзіо. Менавіта Бураўкін прымусіў, каб там гучала беларуская мова. Гэта размова ідзе пра канец Савецкага Саюза, калі русіфікацыя была проста вельмі жахлівая, і нават тое, што спорт пачаўся, футбольныя матчы пачалі каментаваць на беларускай мове, это было вельмі важна для ўсёй нацыі. Акрамя того, не трэба забываць, што ён быў сустаршыня аргкамітэта правядзення з'езда за незалежнасць і наогул ніколі не хаваў свае пазіцыі в адносінах бандыцкага рэжыма Лукашэнкі і маскоўскіх хацелак захапіць Беларусь. Ён быў паслядоўным незалежнікам уже в цяжкія часы, калі кіравала лукашэнкаўская банда. Я асабіста ніколі не забудуся, як ён прывітал мяне, калі была плошча Кастуся Каліновскага. Это сапраўды проста як ён паздарокаўваўся. Это была вельмі вялікая падтрымка, не толькі мне асабіста. 29 траўня, дзень памяці Фабіяна Шантыра. Адна з першых ахвяраў, ён быў расстреляны в 20-м годзе. Гэта выбітны беларускі паэт, пламенны публіцыст, аратар вельмі добры, па перакананнях сацыяліст. Ён быў в першым урадзе БССР, абвешчанай Смоленску. І вот расстреляны быў в траўні 20-го года. Так лёс чалавека склаўся. І 29 траўня, дзень памяці Міколы Абрамчыка. Это выбітнейшы дзеяч беларускага адраджэння. Ён быў прэзідэнтам Беларускай Народнай Рэспублікі дастаткова працяглы час. І час гэты быў сапраўды цяжкі для беларускай нацыі, якая была пад камуністычнай акупацыяй. І вельмі добра, што Мікола Абрамчык годна выконваў свае абавязкі, і дзякуючы в тым ліку і яго дзейнасці, і сёння дзейнічае Рада Беларускай Народнай Рэспублікі, што дае пэўны спадзеў на будучыню. 26 траўня, дзень памяці Янкі Запрудніка. Янку насамрэч звалі Сергей Вельчыцкі,
Это палітолог, журналіст, вельмі вядомы, Радіо Свабода, ось, даследчык тых працэсаў, якія адбываліся і на дыяспоры Беларусі. І мы памятаем пра тое, колькі высілкаў ён прыкладаў з-за межа дзеля таго, каб паказаць, што Беларусь была, ёсць і будзе. 25 траўня таксама вельмі значная дата для ўсёй беларускай нацыі, потому что гэта уже далёкі 1917 год, калі на небёсы пайшоў вялікі Максім Богданович, класік беларускай літаратуры, які пахаваны в Ялце. 25 траўня дзень памяці таксама Станіслава Гайдукевіча. Гэта вядомы беларускі архітэктар, які трапіў в обоймы камуністычных рэпрэсій, страшна ў 1937 годзе, па афіцыйнай версіі закончыў жыццё самагубствам в внутренней турме НКВД, скрывши себе вены. Магчыма, што яго расстралялі. 25 траўня дзень памяці Францішка Кушеля. Это знакаміты беларускі вайсковы дзеяч, ён вядомы дзеяч эміграцыі, муж гениальной беларускай паэткі Натальи Арсеньевой, чалавек, які паслядоўна імкнуўся стварыць в любы зручны момант беларускае войска. Это вельмі важно для всей беларускай нации, потому что замкнению таких людей калісьці беларускае войско все-таки узникне. Мы памятаем про всех великих белорусов.